Добрага ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, як пачаўся ваш дзень? О, цудоўна! Мой з цёплай коўдры і смачнага чаю. А мой з цікавых гісторый. Цікавых? Няўжо пакуль ішоў да нас, ты здзейсніў навуковае адкрыццё? Эх, на жаль, не. А што тады? Аднак нешта новае і навуковае для сябе я адкрыў дакладна. О, расказвай, што за гісторыя? Гатовы здзіўляцца? Вядома. Тады слухайце. У Амерыцы адкрываюць ужо другі дом для навукоўцаў. Пад вадой. Пад вадой? Так, на дне мора. А чаму другі? Хіба такі ўжо існуе? Так, станцыя Акварыус. Хацеў бы я пажыць на ёй. Гэта ж як знак задыяка, вадалей. А ты сам сказаў, што не верыш у зоркі. Казаў. Аднак станцыя не зоркавая, а навуковая. Цяпер зразумела, чаму табе цікава. Але дзе ты іх знойдзеш на дне? Спачатку знайду патрэбную кропку на карце. А потым? А потым трэба спусціцца на глыбіню 20 метраў. 20 метраў? Як глыбока! І што ёсць у гэтым доме? Кухня, душ, лабараторыя і нават інтэрнэт. Ого, сапраўдная падводная гасцініца. Амаль што. Навукоўцы жывуць там па некалькі дзён. Навошта? Няўжо ім у звычайных дамах сумна? Напэўна, гэта нейкі эксперымент. І так, і не. Яны даследуюць каралы і рыб. А як жа яны дыхаюць? Там жа паўсюль вада! Увесь дзень ходзіць у аквалангах? У падводным доме не. Ён цалкам герметычны. Ніякая вада не трапляе ў яго. Ух ты! Атрымліваецца, што можна жыць на дне, нібы ты русалка з мульціка. Так, дом ужо ёсць, значыць, можна пабудаваць цэлы горад. Ну, у тэорыі. Нават адкрыць кавярню для рыб. Баюся, што кава ім не патрэбна. Тады лепш мармеладную фабрыку. Чаму гэта? А я чула, з водарасці можна зрабіць мармелад. Мармелад? З водарасці? Фу. А вось і не фу. З водарасці і праўда атрымліваюць мармеладны інгрэдыент агар-агар. Ага, што? Агар-агар. Раслінны желатин. Цікава. Ці спадабаецца мармелад рыбам? Думаю, што так. Але ёсць адна акалічнасць, каб яны змаглі адшукаць мармелад пад вадой. А чаму не адшукаюць? Пад вадой вялікі ціск і вельмі цёмна. Лесік, ты некалі расказваў пра мядуз, якія свецяцца. Ну так, гэта завецца біялюмінесцэнцыя. Вось, праблема вырашана. Няхай будзе люмінесцэнцыя, во! Бачыш, Лесік, будзе святло. Ай, хіба вас можна пераўпэўніць? Ага, і не трэба. А вось што трэба зрабіць, гэта паглядзець мульцік. Тут я згодны. Уключаем. Сябры, мне не церпіцца пазнаёміць вас з адной незвычайнай птушкай. Знаёміцца мы вельмі любім. Адразу звярніце ўвагу на колер яе апярэння і падзівіцеся яе здольнасцямі. Мы гатовыя. Уважліва глядзім і слухаем. Сустракайце, зімародак! Зімародак. Чаму такое імя ў птушкі? Зімовыя птушкі рэдка яскравыя, часцей шэрыя, белыя, чорныя. Бывае шмат рознакаляровых птушак без асаблівай прычыны. Напрыклад, паўлін. Паўлін не зімовая птушка, а зімародкі. Іх пёры з блакітнымі зялёнымі адценнямі. Падабаецца? Так, прыгожа. Дык усё ж, чаму такая назва? Ёсць розныя версіі. Адна такая. У некаторых краінах гэтыя птушкі застаюцца на зіму. Можа, яны проста любяць снег. А другая версія? Па другой, назва птушкі паходзіць не ад слова «зіма», а ад слова «зямля». Зямля-родак. Проста з часам сталі выгаворваць па-іншаму. Ух ты! Гэтыя птушкі рыюцца ў зямлі? Так, рыюць нору.
Дарэчы, глыбокую, каб выводзіць птушанят. Ого, цікава. А вось яшчэ адна асаблівасць зімародкаў. Яны не любяць кампанію. Эх, значыць, у іх мала сяброў. І птушак гэта цалкам задавольвае. А чаму у іх дзюбкі рознага колеру? У птушак дзяўчынак дзюба часткова аранжавая. У хлопчыкаў цалкам чорная. А яшчэ хлопцы большыя па памеры. Але зімародкі невялікія птушкі. Так, даўжыня крыла ўсяго 8 сантыметраў. Важыць каля 30 грамаў. Ого, амаль калібры. Вялікі калібры. Дарэчы, зімародкаў часам гэтак і завуць. Калібры еўрапейскія. Так, а дзе яны жывуць? Звычайна каля рэк. У Беларусі, напрыклад, іх бачылі ў Віцебскай вобласці. Ого, а выглядае зімародак як трапічная птушка. Цікава, а што яны ядуць? Птушаняты харчуюцца дробнымі насякомымі. У дарослых іншы рацыён. І які? Зімародкі ловяць рыбу. Яны ў гэтым сапраўдныя прафесіяналы. Ныраюць, каб злавіць рыбу вострымі дзюбамі. Ого, круто! Так, яны сядзяць на галінках і назіраюць за паверхняй вады ў пошуках рыбы. І доўга могуць так сядзець? Вельмі. Затое потым імгненна кідаюцца ў ваду. Вось гэта рыбакі! Дарэчы, зімародкі вельмі добра бачаць пад вадой. Атрымліваецца, вада іх стыхія. Так, нават было старажытнае павер'е наконт гэтага. Што зімародкі жывуць частку жыцця як рыбы? Не зусім. Нашы продкі верылі, што зімародкі пад вадой выводзяць птушанят. Ого! А японская легенда гаворыць, што зімародак родны брат вераб'я. О, гэта падобна да праўды. Лічылася, што зімародак быў не вельмі працавітым, у адрозненне ад брата вераб'я. Я б паспрачалася. Ён так спрытна ловіць рыбу. Па легендзе зімародак увесь час выбіраў сабе касцюм. Птушка-моднік. Моднік, о, я яго разумею. Іншыя птушкі яго за гэта засаромілі. Таму ён у асноўным лятае адзін, як я і казаў. Цікавая легенда. Але не разумею, як прыгажосці можна сароміцца? Калі нічога больш у жыцці не робіш, дык можна. Дзякуй, што гэта толькі легенда. І я не такая. Ну ты ж не лянуйся рабіць добрыя справы, верна? Верно. Таму сароміцца не збіраюся. І цудоўна. А зараз, каб знайсці новыя ідэі для добрых спраў, паглядзім мультфільм. Адпачылі, цяпер можна... Яшчэ больш адпачыць. А як жа? Менавіта гэта я і прапаную. Будем гуляць? Так, разгадай слова. О, нешта новае. Давайте. Зусім не складана. Я называю слова, вы гаворыце, што гэта. Нават вельмі проста. Вось і паглядзім. Тэма – культура розных краін. Першае слово – тук-тук. Што гэта такое? Тук-тук? Ага. Гэта нехта грукае ў дзверы. Не. Тады было б грук-грук. А гэта гук, які стварае дзяцел? Не тое я загадаў. Я падкажу. Гэта можна ўбачыць у Азіі. У Індыі, на Шры-Ланцы. Ну вось, я яшчэ там не была. І я. Таму няма сэнсу цягнуць. Лесік, які адказ? Тук-тук. Гэта маленькае таксі на 3 колах. Машынка? Ха-ха! Аднак чаму такая назва? За гуку, які чуецца, калі тук-тук едзе па бруку. Бачыш, пра гук мы здагадаліся, але не зразумелі, адкуль ён. Ну добра, залічу адказ на палову. Давай далей. Прапаную кімано. Ну, гэта проста. Так, і я ведаю. І што ж гэта? Ну, такі халатик. Халатик? Так, японская вопратка з вельмі шырокімі рукавамі. Яе носяць на свята. Вельмі прыгожая. Ладно, адказ правільны. Хаця за халатик японцы могуць на вас і пакрыўдзіцца. Ой, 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 выбачайце, калі ласка. Ну, хопіць. Ёсць яшчэ словы. Калі ласка, понча. А, я ведаю, гэта таксама вопратка. Халатик? Не, такая колдра з дзіркай для галавы.
Так, я не памыляюся, бо ў мультику бачыў. А я, бо ведаю ўсё пра моду. І гэта правільны адказ. Ура! Хаця коўдрай понча наўрад ці называюць у яго роднай лацінскай Амерыцы. Аднак яно ж такое ж, цёплае, як коўдра, правда? Так, яго носяць у гарах, дзе холодна і вецер. Ну вось. Ладно, апошняе слово. Складанае. Што такое тапас? Не ведаю. Можа, нейкі іспанскі капялюш? Іспанскі, але не капялюш. Тады, можа, абутак? Не, дакладна не. О, можа, гэта іспанскі танец з крыкамі «Оле!» Была вопратка, стала шоу-праграма. Не, не яно. Тады я не ведаю. І я. Тады слухайце, тапас гэта ежа. Гэта мікс розных прадуктаў, які падаюць у Іспаніі перад асноўнай стравай. Адразу есці захацелася. Можам адзначыць вашу перамогу салодкім чаем. І мультикам. Які цудоўны мультик! Але, на жаль, прыйшоў час развітвацца. Пажадаем нашим гледачам усяго самага добрага. Цікавага і смачнага! Няхай дзень будзе самы лепшы. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу! Якая адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым добраранку!